Итак, коцікі робяць як? Правільна. А скажыце, а як робяць куры? Куры робяць ко-ко-ко. Добра, ко-ко-ко. Правільна. Два сябрукі, мужчына і кот, спакойна жылі, не мелі турбот, але хітры ліс з лесу праплёў, у госці да іх пралез. Для каго? Пралез для чаго? Курэй уначы, каб скрасці і з'есці. Казку пра гэта паслухайце, дзеці. Куры квохчуць. Ко-ко-ко! Мяу-мяу-мяу, муркоча кот. Куры квохчуць ко-ко-ко. Мяу-мяу-мяу, муркоча кот. Куры квохчуць ко-ко-ко. Мяу-мяу-мяу, муркоча кот. Застрэлю. Ты б, можа, таксама дастаў стрэльбу, Пэтсан. Можа, сёння ўначы ён прыйдзе да цябе. Калі раззлаваны сусед сышоў, мужчына і кот сталі думаць, як ім зберагчы сваіх курэй ад ліса. Не трэба забіваць ліса. Лепш яго абхітрыць, прапанаваў кот Фіндус. І Пэтсон пагадзіўся. Так, хто ведае, што трэба зрабіць з лісам? Трэба паставіць макет курыцы. Трэба. А для чаго паставіць макет курыцы, скажыце? Он подумал, что это курица и Трэба напалохаць ліса? Лопнем шар, бабах-бабах, хітры ліс адчуе страх. Лопнем шар, бабах-бабах, ліс адчуе страх. Ліс адчуе страх. Напалохаем мы ліса, хітруна перахітрым. Падрыхтуем мы сюрпрызы. Ліс, да нас сюды хадзі. Лопнем шар. Што? А давайце яшчэ раз. Лопнем шар. Хітры ліс адчуе што? Лопнем шар. Хітры ліс адчуе. Страх. Лопнем шар. Бабах-бабах, ліс адчуе страх. Ліс адчуе страх. Апрану на галаву белую прасціну, я да ліса падплыву, як прывід са спіны, і скажу угу-угу, і скажу ага-ага, напалохаю лісу. Лопнем шар, бабах, бабах. Хітры ліс адчуе страх. Лопнем шар, бабах, бабах. Ліс адчуе страх. Лопне шар, бабах, бабах, хітры ліс адчуе страх. Бабку. Малое, кульгавае лісянё не можа дагнаць зайца, таму і прыходзіць красці курэй. Дзеці, вам шкада малое кульгавае лісянё? І нам шкада. Нам таксама яго шкада. Не хочацца яго неяк палохаць і забіваць. Лісянё амаль дагнаў! Лісянё дагнаў! Гаў-гаў-гаў-гаў-гаў, гаў-гаў-гаў-гаў. Лісянё падпільнаваў, амаль упаляваў. Мы сабака возьме след, і тады капут. Дзеці, падкажыце, дзе ліс схаваўся тут. Нюхаю паветра носам і матляю я хвастом. Ліс малы альбо дарослы, мне па праўдзе ўсё адно. Ау, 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 ау. Лісянё падпільнаваў, лісянё дагнаў. Ау, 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 гау, гау, ау, гау, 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 гау. Лісянё амаль дагнаў, лісянё дагнаў. Ау, ау. Яшчэ раз. Ой, я заснула. Фіндус, апранай белае покрыва і палохай толькі не лісянё, а ведаеш каго? Дзеці, Каго напалохае кот Фіндус? І каго яшчэ? І яго сабаку. Не чапай ліса. Не чапай ліса. Паляўнічы вельмі спалохаўся, а яго сабака пачаў ад страху выць. Я ніколі не буду паляваць на ліс. Не чапайце мяне. Сусед кінуў стрэльбу і ўцёк. Фіндус і Пэтсон зайшлі ў дом. Фіндус, вось на гэтым стале быў шакаладны пудынг, а цяпер яго няма тут. Гэта малое лісяня скрала шакаладны пудынг. Але мне не шкада, ты ж прыгатуеш яшчэ. Калі, калі, калі ласка, здароўе, настане.